на наших вачах пачалося адраджэнне амаль забытай галіны традыцыйнай культуры Беларусі. І сёння мы маем такую прыгажосць, адроджаны многія дзесяткі рамёстваў, перш за ўсё, канешне, мастацкага характару. Гэты фестываль – это наша ініцыятыва пры падтрымцы Міністэрства культуры, ён ужо будзе праводзіцца 16-й раз. Па нашых умовах кожная вобласць фарміруе сваю дэлегацыю, так, каля 50 майстроў. У асноўным это майстры дамоў і цэнтраў рамёстваў, таму што там канцэнтруюцца лепшыя майстры, лепшыя сілы ў тых адносінах. Але звычайна іх прыязджае больш, мы іх усіх расстаўляем, як бы не ўсё-такі не цеснавата было на ратушнай плошчы, але ўсё-такі знаходзім месца, ніхто не крыўдзіцца, тым больш, што майстры гэтае свята сваё, як кажуць, персанальнае свята майстроў традыцыйных мастацкіх рамёстваў чакаюць цэлы год, рыхтуюцца да яго, хвалююцца ўжо задоўга да фестывалю, дзе як, ці будзе там жа, кажуць, таму што для майстроў это адзіная магчымасць сустрэцца разам з майстрамі з усёй Беларусі. І, канешне, традыцыі народнай мастацкай культуры будуць жыць толькі тады, калі будзе каму іх перадаваць і каму-то іх пераймаць. Вось гэта яшчэ адна задача гэтага фестывалю. І з гэтай задачай, як паказаў вопыт 15 ўжо праведзеных фестываляў, майстры нашы, ну і арганізатары, по-мойму, спраўляліся і спраўляюцца, і кажуць, на належным узроўні, што, спадзяёмся, будзе і на чарговым фестывалі 24 мая.